Матильда. Легионер Замора. Я завжди марила поїхати у джунглі, де вічні дажі, і поназирати за тамтейшими аборигенами. Збольшого гэта нясмелыя стварэнні, таму я не хацела іх палохаць. Толькі аднаго нічога не магло разварушыць. Гэта быў ціхаход. Но як так можна? Вы жывяце ў джунглях, у раі для звяроў, і ўсё жыццё спіце. Вы ведаеце, што лянота адзін з сямі смяротных грахоў. Калі я не раблю нічога, значыць, не ўчыняю ніякіх грахоў. Прынамсі, гэты грашок магу сабе і дазволіць. Пакуль ён цэлымі днямі вісеў на галіне, на ім нават водарасці завяліся. І ўрэшце яго пачала жэрці моль. Патрэбна было, каб нехта перавярнуў увесь ягоны жыццёвы стыль. Усю дорогу до мяне тихоход спал, а прачнулся только у моей хати. Для початку я посыпала его нафталином и, як след, отшаровала. Только зерните на себе, вы уже выглядаете лепей. По зяханне гэта недахоп кислороду. Вам патрэбны рух. Я накупіла ўсякіх трэнажораў, каб спраўдзіць, які спорт будзе для яго найлепшы. Але штанга нагадала яму ягоную галіну, і ён адразу пачаў акуні цягаць. Што магло прымусіць яго рухацца? Ну, вядома, язда на ровары. Толькі перастане круціць педалі, грымнецца на зямлю. Але з горкі круціць педалі было не трэба, і яго тут жа пачалі заплюшчвацца вочы. Спадар у ціхаход, вы як той лунаход. Дзе спатыкняцеся, там і застаняцеся. Але канец канцоў я прыдумала. Паспрабуем гуляць у футбол. З вас атрымаўся б цудоўны брамнік. З такімі рукамі вы ўсе мячы спаймаеце. Я прыдумала чароўны метад трэніроўкі. Біла па браме кавунамі. А калі ён іх злавіў, то замест узнагароды мог іх з'есці. Я тут жа выправілася ў мясцовы футбольны клуб «Вушастік». Хлопцы, магу пазнаёміць вас з фантастычным брамнікам. Самой паўднёвай Амерыкі. Зайцы адразу ж захацелі яго выпрабаваць. Падкручвалі мячы, білі з бліску, навесам, усяляк. Ціхаход злавіў усе ўдары без найменшай намогі. У наступную неделю Вушастик гулял у межживельным кубку матч со словацким сусликом. Я сидела у гоноровой калюжине, призначенной для водоплавных птушек. Зайцы были майстрами дриблингу. Рынулися у атаку и взяли в раму сусликов у облогу. Не поспела публика воком мергнуть, як яны уже вяли 1-0. Сусликов гэта разлавала. После хитрого пасу один з іх одорвался от своего опекуна и сдалек послал мяч на тихоходову браму. Той зловил его так блескуча, что у ва усіх дых заняло. Тихоход подумал, что гэта кавун. Калі замес салодкага соку у роте у нос яму дзьмухнула паветра, ён пакрыўдзіўся, пазяхнул и заснул просто на папярэчыне. Калі суслікі ўбачылі, што брамнік адключыўся, то пачалі забіваць зайцам у браму адзін гол за другім.
Такого розгрому з зайцями я ще не здаралася. Яни подбегли до брами і, убачивши мене, забили про тихохода і ринулися за мной. Тады я поставила особистый рекорд у бегу на 5 километров. Шкода, что никто не засек часу. Я перечекала на страсе, покуль яны не сышли. Каб крыху супакоиться, я включила телевизор. И аж но в очи вылупила. На экране з'явился тихоход. Телевизийный штаб, який вел трансляцию матчу, зараз же уладковал его у рекламу на спружинные матрацы. Бач ты, кожному таленту есть використання. Переклад Макс Шчур, текст читала Руся Шукюрова.